Як каранавірус паўплываў на творчую дзейнасць? Не то, что отменились и концерты праз коронавирус, а отменились и целые грандыёзныя пляны. Адмянілася прэзентацыя ў Нью-Йорку, напрыклад, альбома «Америк». Навогул ён выйшаў без прэзентацыі адразу в інтэрнэце проста. І дзякуй Богу, што ён выйшаў да ўсіх рэвалюцыйных падзеяў, якія потым адбыліся, бо ён бы зусім прайшоў бы незаўважаным, бо там досыць такі спакойны атрымаўся альбом. Без грамадска-палітычнага в асноўным гучання. Безумоўна, ёсць некаторыя ноткі, але не так іх шмат, як звычайна ў маіх працах. Але вось факт той, што усе пляны паводле піару гэтага альбому, друку там дыскаў, нейкія там замахі наконт вініла, і зноў жа ж прэзентацыя, грандыёзны быў плян прэзентацыі ў Нью-Йорку, мы ўжо правялі там перамовы, мы ўжо знайшлі залю, бо там вельмі шмат жыве цяпер людзей, з якімі мы калісьці нават тут супрацоўнічалі, гукарэжысэр, напрыклад, адзін. Вось, і яны там маюць уплыў, маюць там, могуць арганізаваць, карацей, гэта ўсё, і мы ўжо пачалі арганізацыю, потым у нас былі пляны наконт Канады, і ўсё гэта ляснула праз каранавірус. І невядома, калі гэта адновіцца. Уласная бяспека. Ці носіць Лявон Вольскі маску і якія меры выконвае? Ну, я ад пачатку яшчэ гэтай пандэміі адразу я і ўсе мае знаёмыя сябры і сямейнікі усе выконвалі рэкамендацыі, некаторы час нават насілі пальчаткі, але потым мы прачыталі, што это не так дзейсна. Ну, абавязкова носім маску ў людных месцах, там, дзе закрытая прастора. І апрацоўваем рознымі антысептыкамі рукі пасля наведвання гэтых месцаў. У машыне заўсёды это ёсць у вялікай колькасці, а больш так асабліва. Ці спрыяе каранавірус творчасці і натхненню? Ну, калі была самаізаляцыя, 1,5 месяца правёў у вёсцы ў самаізаляцыі, ведаеце, як не дзіўна, нічога такога асабліва. Хаця, ну, толькі адзін раз у мяне была такая успышка творчай актыўнасці. Напісалі з Украіны, што вось робяць зборнік перакладных вершаў, ці не мог бы я даслаць што-небудзь свежае, новае. Мне даўным-даўно не пісаліся ніякія вершы. Вось. І тут я раптам не з пушчы, ні з поля напісаў цэлых 3 за 2 дні. Даслаў туды, там іх пераклалі, і, здаецца, яны пайшлі ў зборнік. Хаця я не ведаю, цяпер у звязку з каранавірусам мог зборнік таксама прымарудзіцца, не выйсці. Гэта была адзіная такая... Не, ну, хаця падчас гэтага ўжо потым, ну, уже гэтая успышка, другая творчая актыўнасць, она не звязаная з каранавірусам, но просто она звязаная ўжо з рэвалюцыйнай сітуацыяй у Беларусі. Каранавірус змяніў індустрыю. З'явіліся онлайн-канцэрты і афлайн-прэзентацыі альбомаў. Гэта добра ці дрэнна? Гэта аздараўленне сусветнай музычнай індустрыі. Таму што былі такія шаблёны, напрацаваныя абсалютна хады, як все гэта рабіць. Цяпер все это зруйнавалася, цяпер трэба думаць вельмі так нетыпова, як бы не шаблённа. Трэба не, прабачце мне гэтае слово, падключаць крэатыў. Вось. І, дарэчы, забыўся сказаць, вот падчас якраз падчас гэтых 1,5 месяца самаізаляцыі мы гралі постоянно, грали концерты онлайн для розных краінаў. Мы сыгралі шэраг канцэртаў для розных краінаў, для Злучаных Штатаў, для Польшчы, для Нямецчыны, для Ізраіля, для Літвы. Вельмі шмат, не памятаю, больш за 10, напэўна. Просто я з гітарай сустракаўся онлайн з людзьмі, яны дасылалі пытанні, я адказваў. І нават было такое... уражанне такого жывого канцэрту час ад часу онлайн. Нават адчувалася, калі болей людзей, калі меней, калі яна лепей адчуваюць, калі гора яны адчуваюць. Як не дзіўна, хаця гэта былі абсалютна такія інтэрнэт-онлайн уключэнні.